Гульнявая пляцоўка каля рынка на вуліцы Зорная самая папулярная ў паўночным мікрараёне Пінска. Тут побач з батутамі і атракцыёнамі, горкамі і каруселямі год таму сталявалі спецыяльныя арэлі. Яны прызначаны для катання дзяцей у калясках. Такім чынам мясцова-добраахвотнае грамадскае аб'яднанне з дабрынёй па свеце пры падтрымцы гарадскіх улад зрабіла крок у бок стварэння інклюзіўнай прасторы для дзяцей з асаблівасцямі развіцця. Але добрая справа амаль адразу пачала ўспрымацца некаторымі людзьмі не так, як планавалі ініцыятары. Мы постарались предоставить эту возможность, установили в людном месте. Но единственное, что нас огорчает, это то, что порой наши взрослые не понимают и разрешают своим детям пользоваться этой качелью даже здоровым. И уже был случай, что мы с горисполком уже ремонтировали эту качелю. Адбылося гэта менш чым праз 2 тыдні пасля мантажу. Тады ад важкай металічнай канструкцыі літаральна адарвалі адкідны пандус. Арэлі адрамантавала мясцовая ЖКГ. Пасля гэтага на абсталяванні валанцёры размясцілі дадатковую інфармацыю аб яе выкарыстанні выключна інвалідамі. Але нягледзячы на гэта, дзеці, для якіх прызначана 99% астатняга абсталявання на пляцоўцы, працягваюць катацца на арэлях для калясачнікаў. Так адбылося і ў момант відэаздымкі. Нягледзячы на прысутнасць камеры і на ўздзеянне валанцёраў, гэта жанчына упарта отстойвая свое уласнае меркаванне. Вы показываете плохой пример другим детям, потом весь тот десяток прибегает сюда. Нет, и если это десяток, вот станет 4 человека здесь, и я их покачаю, ничего страшного с этого не пройдет. Все должно использоваться, а не стоять Оно просто. должно использоваться по назначению. Это оборудование предназначено Ничего страшного, если ребенок прокатится. Вось такое адкрытае нежаданне некаторых дарослых зразумець, што яны паказваюць дрэнны прыклад для пераймання. Калі ў адсутнасць інвалідаў на пляцоўцы на арэлях пракаціцца іншыя дзеці, сапраўды нічога страшнага. Але масавае бескантрольнае з боку дарослых катанне прыводзіць да паломкі абсталявання. Да таго ж побач ёсць звычайныя арэлі. Эти качели были здесь установлены именно для того, чтобы ребята с особенностями могли взаимодействовать и общаться с детьми нормотипичными. И да, вот здесь есть маленькая качель рядом, и, пожалуйста, можно пользоваться. Такую пазіцыю валанцёру, якія зацікаўленыя ў захаванні абсталявання, падтрымліваюць і свядомыя жыхары. Для меня что написано, то написано. Почему? Во-первых, даже если бы не написано, понятно, что это для... на ней неудобно, неестественно, дети там катаются, дергают за что-то, как бы противоестественно даже выглядит. Вот. А тем более таблички все эти висят уже. Раньше, вот когда только их установили, то школьники, вот подростки очень часто садились, катались, там по 5 человек катались. Это правильно, нормально? Это неправильно, это ненормально. Все взрослые, которые тут с детьми гуляли, им все время делали замечания, и сейчас это реже как бы наблюдается. Яшчэ летась у час сустрэчы валанцёраў і мам дзяцей-калясачнікаў з прадстаўнікамі гарадскіх улад было прынята рашэнне, што ў выпадку чарговага акту вандалізму арэлі вымушана перанясуць на тэрыторыю Пінскага цэнтра карэкцыйна-развіваючага навучання. Там яны будуць пад наглядам, але карыстацца імі будзе дазволена толькі абмежаваны час. Калі так адбудзецца, то горад, які сёлета ганарова нясе званне культурнай сталіцы краіны, у плане стварэння той самай інклюзіўнай прасторы для асаблівых дзяцей не проста застанецца на месцы, а зробіць крок назад. Тетяна Будгусаим, Ганна Быкевич, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».